А я ось сюди. А зараз сюди. Тепер ось так. Ура! Я на новому узровні. Привітання, дівчинки і хлопчики. Оу, сябри, ви уже тут? Салют усім. Добрий вечір, Топа. Я тебе за комп'ютером і не зауважила. Хопіть гулять, колиханка почалась, Рмал. Рися, сьогодні погуляйте без мене. Чому? Тому що у мене комп'ютерна битва. Я перемагаю і проходжу узровень за узровнем. Топа, але так не сумленно. Сьогодні був самий довгий день у годі. А ти не нагулявся? Миновито. Тому що, як ти правильно прикметила, сьогодні був самий довгий день, я тільки недавно з вулиці вернувся. Ого, ти ж саме раніці гуляв. Так, додому забігав тільки перекусити. Ми провели несколько футбольних матчів, потім ганяли на великах на худкость, ходили на нову дитячу пляцовку. О, справді, і шмат чого поспіли, Рмал. А на вулицю сьогодні як не змеркалося. Вось я й не зауважив, що надійшов вечір. Але ён не дійшов. І зараз час колиханки. А у мене було заплановано ще погуляти на комп'ютері. Так що я займаюся своєю справою, а ви своєю. Усьо, Рися, не відривай мене від гульні. Новий узровень чекає. Ау! Ею я, сябров, віншую я. Добрий вечір усім. Привітання, Коска. Салют! Чудовно, що ти прилетіла, сябровка. Тепер у Рисі і глядачу буде компанія, а я зайняти гульней. О, калі ласка, Топочка, рабі свої важні справи. А я готова повіншавати усіх з важним святом. З яким таким святом? А тобі навошта гэта ведаць, Топа? Ти ж гуляєш. Ну, для віншавання я могу гульню і відкласти. Ой, Коска, давай, починай. Так. Не зрозумів? А де присмаки? Які присмаки, Топочка? Ну, коли відбуваються віншування, повинні бути різні ласунки. Ну, яны могуць быць, але не абавязкова. Рмал, Коска, а якое сёння свята? А вы яго ўжо узгадвалі. Сёння свята Соніка, дзень летняга сонцастаяння. Рмал, сапраўды, сёння Сонейка правяло разам з намі самы доўгі дзень, з чым мы віншуем яго і ўсіх на зямлі. Але ж яно далёка-далёка на небе і нас не пачуе. Так што павіншаваць сонца у вас не атрымаецца. А вось і атрымаецца. Мы перададзім віншаванне вялікаму сонцу з маленькім сонікам. А яго дзе возьмем, Рмал? Ды яно ўжо тут. Дзе? Ды вось яно. Ого! Сонечнае зайчаня! Прывітанне! Рмал, добрый вечер. Коска, але зайчаня зусім маленькая, а зараз ужо вечар. Чаму яно так затрымалася? Таму што ў яго было вельмі многа спраў. Коска, ты нічога не блытаеш? Якія ў малых справы? Гуляць ды адпачываць. О, сонечнае зайчаня з табой не згоднае, Топачка. Яно вельмі працавітае. Косачка, а адкуль ты столькі ведаеш пра сонечнае зайчаня, Рмал? Ды мы з ім даўнія сябры. Сустракаліся ў розных казках. Цудоўна сябраваць з сонечным зайчанём. З ім, напэўна, так весела гуляць. І можна рабіць гэта бясконца, бо яно не стамляецца. Не стамляецца, але ў яго вельмі многа спраў. І малое ўвесь час перажывае, што не паспее сагрэць усіх на зямлі. Але сёння ў сонечнага зайчаняці асаблівы дзень.
Сонце паднялося так высока і свяціла так доўга, Рмал. І зайчаня паспела зазірнуць у самы густы лес і ў самую далёкую вёску. Але навошта? З раніцы дапамагло кветкам. Скокнула на поле, дзе яны раслі, абняло іх сваім цяплом, і кветкі раскрыліся і сталі ярчэй, чым калі-небудзь. Сапраўды, кветкі сёння выглядалі проста надзвычай прыгожа. Потым сонечнае зайчаня прабралася скрозь густыя кроны дрэў, каб паказытаць зайчыка і сагрэць маленькую ягадку суніт, зрабіўшы яе салодкай. Дык гэта дзякуючы сонцу ягады такія смачныя. Менавіта, за самы доўгі дзень зайчаня паспела сагрэць мноства раслін, жывёл і людзей, падарыць усім радасць і цяпло. І зазірнула да нас. Зайчаня, дзякуй табе за тваю штодзённую працу. Ляці дадому, да сонейка, адпачывай. І перадай сонцу падзяку і віншаванне самым доўгім днём. Ох, які няпроста атрымаўся ў сонечнага зайчаня самы доўгі дзень. Але мой сябар не скардзіцца, заўтра зранку зноў возьмецца за працу. Трэба ж. Такі маленькі, а робіць столькі карыснага. О, дзяўчынкі, а дзяўчынкі? Што, Топа? Я зразумеў, што не зусім правільна правёў сённяшні самы доўгі дзень. Рмал, сур'ёзна? Абсалютна. Пагуляць, вядома, было трэба. Але і час на дапамогу камусьці таксама варта было адвесці. Гэта сонечнае зайчаня цябе натхніла, Топа? Ну так, мне стала нават сорамна. Ну нічога, Топачка. Галоўнае, што ты ўсё зразумеў. Заўтра нас чакае, вядома, ўжо не самы доўгі, але і не кароткі дзень. І я распланую яго інакш. Спытаюся ва ўсіх, каму трэба дапамагчы. Рмал, малайчына, сябар. А сонечнае зайчаня прыляціць да нас пагуляць? Абавязкова, яно ж любіць дарыць радасць. Ура! Дзяўчынкі, а я, між іншым, яшчэ і сёння паспею зрабіць адну добрую справу. Хочаш прайсці яшчэ адзін узровень у сваёй гульні? Ой, не здагадалася, Рыся. Уключу ўсім цікавы мультфільм. Ой, давай, паглядзім з задавальненнем. А зараз, маленькія, час рыхтавацца да адпачынку, бо скончыўся нават самы доўгі дзень. Бяжым чысціць зубкі, мыць тварыкі. А потым адпраўляемся ў ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Рмал. Да пабачэння, сябры! Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачай